Добрый дзень, мяне клічуць Алесь Анатольевич, і я намінаваны на вечны рухавік у Рада Awards. Я бы хацеў расказаць, чаму я займаюся грамадскай дзейнасцю. Насамрэч, просто так выйшла. Нормально патлумачыць это я не магу, но так атрымалася. Можа быць, таму што вельмі ва ўзросце 17 год ты вельмі романтычны, ідэалістычны, хочаш пазмагацца, быць такім рыцарам на коне і змагацца з нейкімі несправядлівасцямі. А можа быць з-за таго, што просто хочацца прызнання і асабліва прызнання з жаночага боку, а так як у грамадскай дзейнасці займаецца больш дзяўчаты, то, канешне, выбар быў ачевідзен. Трэба займацца грамадскай дзейнасцю. І ўсім хлапцам кажу, што прыходзьце, працуйце ў экалагічных арганізацыях, у любых, там шмат дзяўчат і